Я прыехаў з добрай нагодай. Я прывёз вам падарункі, як калядны дзядуля. Я прывёз вам дыскі Барды Свабоды. Была такая праграма на Радыё Свабода, якую вёў ваш пакорны слуга. Кожны тыдзень у нас гучаў нейкі новы аўтар. Пяць песень гучала на працягу тыдня, гутаркі. І так на працягу 2 гадоў. Такім чынам сабралося пад адной вокладкай 100 аўтараў, тут 500 песень, а яшчэ і я сюды, значыць, тут 101 аўтар. Вось. Калі я прыступаў да гэтага праекта, я абсалютна не верыў у яго поспех, таму што я выпаў з бардаўскага кантэкста, я лічыў, што ў нас няма столькі аўтараў, але чым далей, я думаю, што я не працягну з гэтым праектам і года, але чым далей я паглыбляўся ў гэты бардаўскі кантэкст, тым з вялікай радасцю адкрываў для сябе новыя імёны, новыя песні і наколькі шмат моладзі. Мне вот это больш за ўсё спадабалася, колькі прыйшло новых людзей, абсалютна непадобных і па сваёй стылістыцы, у кожнага свой асобны стыль, у кожнага свая асобная манера игры на гітары. Карацей, вам гэта ўсё будзе слухаць цікава. На жаль, это можна слухаць толькі на кампутарах. Гэты дыск нельга слухаць на звычайным CD. Ён такі мультымедыйны. А перапісваць яго можна? Я думаю, что так. Это же все формат MP3, можно и переписывать, и перегонять на флешки. Вось. Па ідэі, я мог бы вам зараз гэтыя дыскі раздаць і на гэтым наш цудоўны вечар закончыць. Але я то і сёе сёння вам пакажу. Паколькі мяне муза пакінула даўно, то я пакажу вам праграму, якую зрабіў з дапамогай Рыгора Барадуліна. Мне даўно хацелася спяваць класіку аўтарскай песні, это значыцца расійскай аўтарскай песні, паколькі сам жанр нарадзіўся там. А паколькі мне хапіла мазгоў самому это всё не перакладаць, то я вырашыў звярнуцца да перакладчыка, густу якога я абсолютно цалкам давяряю. І Барадулін часам зрабіў вельмі трапныя пераклады, часам зрабіў вельмі удалыя, а некаторыя радочкі просто, по-моему, перасягаюць арыгінал. Песні напісаныя, вот я вот пачну з песні Левітанскага, з песні Нікіціна на верш Левітанскага. Ёй гадоў 60, напэўна, ці 50, але такое адчуванне, да і многія песні, перакладзеныя Барадуліным на беларускую мову, такое адчуванне, што яны напісаныя тут і зараз. Настолькі яны актуальны сёння гучаць. Кожны выбірае для сябе веру і жанчыну, і дарогу, д'яблу слугаваць альбо прароку. Кожны выбірае для сябе д'яблу слугаваць альбо прароку. Кожны выбірае для сябе. Кожны выбірае па сабе слова для кахання і малітвы, шпагу для двубою, меч для бітвы. Кожны выбірае па сабе шпагу для двубою, меч для бітвы. Кожны выбірае па сабе. Кожны выбірае па сабе шчыты, латы, шлях пакут і краты, меру канчатковай расплаты. Кожны выбірае па сабе. Кожны выбірае для сябе. Як умею, так і выбіраю, ні на кого я не наракаю. Кожны выбірае для сябе, ні на кого я не наракаю, кожны выбірае для сябе. Дзякую. Ну, пакуль мы пачалі з песень Нікіціна. Нікіцін, конечно, найбольш цікавы бард в плане ён бард-кампазітар. Вось, і проста слухаючы, часам дзіву даешся, наколькі чалавек дакладна угадывае мелодыю для верша, пасля чаго верш ніяк ад гэтай мелодыі абсалютна неаддзелімы. А Калымская песня, яна прысвечана. Это автор Анатоль Жигулин, это вельмі з непростым лёсам чалавек, ён сеў у калымскія сталінскія лагеры, калі ему было гадоў 17 ці 18, у Варонеже яны стварылі антысталінскую падпольную студэнцкую арганізацыю, і там некалькі десяткаў чалавек, там ці 40, ці 50, пайшлі на Калыму. Ён адседзеў 6 гадоў на хрушчоўскай адлігі. Яму адзінаму чамусьці дазвалялася ў тоўстых часопісах за часамі Брежнева друкаваць вершы на гулагаўскую тэму. І ён вельмі хацеў паехаць ізноў туды, уже будучы сталым чалавекам, сталым узростам, зноў его пацягнула туды, на Калыму, дзе быў іхні лагер. Я не ведаю, ці ездзіў ён туды, але атрымалася цудоўная песня. Я паеду туды, да заснежаных скалаў, дзе калісьці пад лютым канвоем хадзіў. Я паеду туды, каб ты зноў у мяне не шукала. На раку Калыму я паеду адзін. Я паеду туды не ў турэмным вагоне і не ў труме глухім, не ў цяжкіх кайданах. Я туды паляшу, быццам лебедзь в алмазнай кароне. Туг зіхоткі мяне паімчыць, нібы птах чвэрць стагоддзя прайшло, а прырода ўсё тая, памірае за сопкай распадак крывы ды чагосьці в знаёмым пейзажы, аднак, не хапае. Гэта там на гары не стаіць вартавы. Я ўбачыў руднік за баракам далёкім, дзе блакітная і сёння буяе лаза, і душа зноў напоўніцца болем і змрокам, і з нябёсаў падзе, як дажджынка, сляза. Я паеду туды не ў турэмным вагоне і не ў труме глухім, не ў цяжкіх кайданах. Я туды палячу, быццам лебедзь в алмазнай кароне. Туг зіхоткі мяне паімчыць, нібы птах. Я паеду туды не ў турэмным вагоне і не ў труме глухім, не ў цяжкіх кайданах. Я туды палячу, быццам лебедзь в алмазнай кароне. Туг зіхоткі мяне паімчыць, нібы птах. Дзякую. Гэтаму паэту Анатолію Жигуліну була такое. Акуджава прысвяціў песню, якая называецца «Прыкмета», адна з найбольш глыбокіх і, можна сказаць, пацыфісцкіх песень пра вайну. Найбольш глыбокія песні пра вайну ўсё ж такі сярод аўтараў у Акуджавы. Можа, таму, што ён сам у гэтай вайне прымаў удзел. Як у вышыні крумкач, значыць, быць вайне зазнач, а як даць яму кружыць, а як даць яму кружыць, гэта ўсім на фронце быць. А каб не было вайны, трэба крумкача забіць, а каб крумкача забіць, а каб крумкача забіць, трэба стрэльбы зрадзіць. А як станем зараджаць, усім захочацца страляць, а кулі перашкод няма, кулі перашкод няма, знойдзе дзюрачку сама. Той нечыненыя полі трапіць бы хоць у каго, а ці ў чужога, ці ў свайго, каб усіх да аднаго. Во і нічога больш, во і нічога больш, во і нікога больш, во і нікога больш, апроч крумкача таго, хто пацэліць у яго. Песня Высоцкого «Шторм». Такая філасофская песня на тэму глыбіні здольнасці, нашай здольнасці спачуваць. І ў гэтай песні там ёсць такі матыў, дзе ён асуджае эміграцыю. Ён яе прысвяціў Аляксандру Галічу, напэўна, асуджаючы таго, што ён з'ехаў з краіны. Я б не стаў на месцы, дай Бог там всем здоровья на небе, улічваючы, пры якіх абставінах Галіч пакінуў сваю радзіму, не варта было яго асуджаць, але перакладзеная на беларускую мову, эта песня абсалютна гучыць вельмі актуальна, потому что занадта много дзеячоў культурніцкіх з'ехала з такой хуткасцю, што цямнее вечару вачу ад шторму, што змывае далі, смугу даверыўшы плячу, з высоку я адзін сачу, як чарапы ламаюць хвалі. Я спачуваць даю зарок загінулым, але здалёк. Я чую хрып і звон, і скон, і лютасць, і адхон ад беды. Не жарты ўзяць такі разгон, сабраўшы моц, прабіць заслоны, карак свой зламаць не мэты. Я спачуваць даю зарок загінулым, але здалёк. Успенены табун цячэ, кудла. устаць яшчэ. Ёй нехта ногі падсячэ і ў прорву рухне кабыліца. Паспачуваць я дам знов загінулай, але здалёк. І прыйдзе мой чарод услед, мяне людзей цясніць да краю, нібыта цесны гэты свет. Я надламлю сабе хрыбет і галаву сваю зламаю, хай нехта дасць сабе зарок паспачуваць хаця б здалёк. Сядзяць шматлікія ў вяках, па берагах і назіраюць уважліва і пільна, як тут іншыя на камянях галовы і хрыбты ламаюць, паспачуваць далі зарок загінулым, але здалёк. Ды ў прысмерках марскога дна, у глыбінях, дзе адчай згарае, устане хваля, як сцяна, неімаверная адна, наперад хлынецца яна, і ўсіх хлыне, хто назірае, паспачуваць я дам зарок загінулым, але здалёк. Паспачуваць я дам зарок загінулым, але здалёк. Этот несчастный диск никак не выйдет. Записанная нормальная программа с нормальными музыками, с добрым скрипачом, с добрым виолончелистом. Добрый день. Добрый день. І вось, і на гэтым шматпакутным дыску, які ўсё ніяк не выйдзе, калі ўсё ж такі выйдзеце, я думаю, ну, нарэшце я дабраноч даеду, на вуліцы. Там сапраўды вы атрымаеце асалоду ад музыкаў, якія мне дапамаглі. А тут будзе прымітыўны мой акампанемент, але адчуйце кайф ад перакладу. Голас. Над морам ружовым смялела вясна, і лёд зеленіла бутэлька віна, і томна плылі закаханыя пары пад жаласны рокат гавайскай гітары. Там будет скрипка нормальная. Паслухай, як гэта было ўсё даўно. І мора такое ж, і тое ж віно. Здаецца мне, музыка тая ж льецца. Паслухай, са скрухай, здаецца мне, не. Мой сябра ўзмар, завялі нас гады, на іншай планеце жылі мы тады. І мы занадта прысталі, мы старыя, як хмары, і для гэтага вальса, і для гэтай гітары, і 70-х гадоў песня, калі ён тапёрыў у Парыжы. І проста сваю песню цудоўна пераклаў лёс рэстараннага тапёра. У поздних ресторанах, парижских балаганах, дзе танны электрычны парадыз, всю ночь ломаю руки от лютости и муки и штось тужлівае даю на біс. Шумяць, гудуць джаз-банды, і малпы злыя надта мне шчэраць зубы праз цыгарны дым. А я крывы і п'яны іх клічу у акіяны, шампанскае я сыплю кветкі. А як раніца прачнецца, я брыду бульварам сонным. Ад мяне ўцякаюць дзеці, і нямее цішыня. Я стары, знямоглы клён з мечам цацачным картонным. І ў святле маёй кароны памірае светач дня. Шумяць, гудуць джаз-банды, і малпы танчаць звабна, каляны сустракаюць нарасхут. А я, крывы і п'яны, заснуў ля фартэпіяна пад гэты дзікі і урачысты гул. На вежы б'юць куранты, сыходзяць музыканты, і дагарэла ёлка ў хмарах хмар. Лакеі гасяць свечкі, тут словы недарэчы, і я ўжо не магу зняць свой твар. З ёлкі скочыў ён і ўчуў словы жоўтага анёла: «Хворы вы, маэстра бедны, вы слугуеце красе. Кажуць, вы у начных прытонах танга п'яце вясёла, і ў лагодным нашым небе спачуваюць вам усе». І, схаваўшы твар рукамі, я нямеў ад гэтых словаў, слёзы сораму і болю моўчкі фракам выціраў. Свечкі Божыя ў нябёсах гаслі полымем ліловым, і анёл журботна жоўты раставаў і ўвесь растаяў. Але на дыску гэта будзе так, як трэба. Ну і так. Но не дае. Вот, як быццам Господь Бог ніяк не дае гэтаму дыску выйсці. То не было грошай, пасля з'явіліся грошы, пасля мы не маглі доўга знайсці нармальнага дызайна, ён зрабіў дызайн. Всё, застаецца толькі запусціць гэта всё ў вытворчасць, і тут ён знік, таму што ён вырашыў хавацца ад войска. Яму прыйшла павестка з ваенкамата. Ён схаваўся разам з усімі файламі. Уже ёсць всё, і грошы, і всё. Ну, запустить это всё, і он лег на дно. Вот. И это тянется, это безобразие с этим диском тянется уже 2 года. 27 год, колькі іх там? 27 бяруць у войска, да? Ну, колькі яшчэ засталося? Ну, 10 гадоў будзем чакаць, пакуль ён Ну, выйдзе з лесу. Так, ну я зараз напоўню гэтыя святыя сцены Таварыства беларускай мовы абсалютнай цыганшчынай, паколькі жанр пачаўся нават не з Вярцінскага, жанр пачаўся з Аполлона Григорьева, калі памятаеце такое прозвішча. «Две гитары, зазвенев, жалостно заныли, с детства памятный напев, милый друг мой ты». Так вот, вот з гэтай менавіта песні, у якой строфаў, здаецца, ледзь не 40 ці не 50, якая мае там велізарную колькасць всяких варыянтаў, я выбраў найбольш цікавы варыянт. Але як это перакладзена здорово. Я, конечно, буду по-цыгански подвывать, вы меня прабачце. Так? Але як Барадулін гэта пераклаў? Барадулін можа смела в цыганскія бароны пасля гэтай працы падавацца. Там на дыску, конечно, таксама все як трэба. Со скрипками. Две гитары на разрыв жалостно заныли. Змалку памятны мотив, струны не забыли. Вунь зорачка гарыць одна у променистой величи, смеется въедливая она, без жалю сердца свелечи. Навошта сердцу шле полон, стискаючи покутою, бо да яе з далёкіх дзён жыццё маё прыкутае. Ці ж у тым віна моя, што за позірк пекны твой за шчасце меў бы я несць мукі пекла? Эх, масаната, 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 ты отдадена не мне, не моя ты, не моя ты. Я адвідна і давідна надзею цешу гэтую. Спявай, пакуль звеніць струна мне песню недапетую. Пагамані хоць ты са мной, сяброўка семіструнная. Душа вся поўніцца табой, і поўня ў небе юная. Эх, ты яшчэ раз, ты яшчэ много, много раз. Ну, прыкладна так это все. Это вот той пераклад, где нічога, ну абсолютно нічога, ні на чым не спатыкаешься, як быццам абсолютный оригинал. Вот. Так, я то, что вот, чем хотел вас сегодня в этом холоде потешить, я амаль что потешил. Я зараз буду завяршаць наш цудоўны вечар і раздаваць калядныя падарункі. Ну, а закончу я такою вот белібердой, якую часам пішу для Белсата. Есть город, который я вижу во сне. Он снится мне чаще и чаще. Там на берегу Ориноко реке живет самый друг настоящий. И с ним только, о, как я счастлив! Bienvenido a Каракас. Не в Париж и не в Лондон меня не зовут. Закрыли мне въезд даже в Прагу. В Гагу козлы приглашения шлют, но как-то не тянет в Гагу. Но что-то не тянет в Гагу. Bienvenido a Каракас. Лишь только про Киев подумаю я, вовсю начинаю чесаться. В рыданья мои не поверит Москва, приходится мне наклоняться. Обидно и больно мне, братцы. Bienvenido a Каракас. Как важно на шарике нашем земном хотя одного найти друга в минуту отчаяния, чтоб прокричать скорей: забери меня, Уга, давай же поддержим друг друга. Bienvenido a Каракас. Готов с молотка за копейки продать Белшину, БелАЗ и Белсолод, бо чувствую, скоро пора улетать в Каракас, мой солнечный город, пока не начался тут холод. Bienvenido a Каракас, bienvenido a Каракас. 100 бардаў свабоды. Ну вот, бачыце, усе атрымалі падарункі. Ну, бярыце, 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 падарыце каму-небудзь. Паступкі бардаў. О, дзякую. Ну што? 100 бардаў свабоды. І каму-небудзь знаёмым таксама можаш падараваць. Ну, тут многія проста не ведалі вот сустрэчу. Не заглядаць в інтэрнэт, што ли? И на твои сайты не заглядали. Ну вот, это Барбосик и буду иметь Это же запись. по-другому раскинули. Да. Я приехала на дачу. Одна дома. Вы нам аўтограф зробіце.